Асаблівае свята ў асаблівую дату. Сёння ў Гомелі больш за 50 пар звязалі сябе сувязю шлюбу. Палова з іх у доме грамадзянскіх абрадаў. Люты традыцыйна лічыцца адным з самых непапулярных месяцаў для вяселля. Нягледзячы на гэта, у работнікаў дома грамадзянскіх абрадаў сёння шмат работы. Больш за 20 пар загадзя выбралі чаргу, каб распісацца менавіта ў гэты дзень. 22 число 2 месяца 22 года. Люстраная дата непазбежна стала жаданай для маладых, якія мараць, каб у пасведчанні аб шлюбе стаяла прыгожая лічба. Вядома, самы запатрабаваны час – 2 гадзіны 20 хвілін. Ён дастаўся Дзянісу з Марыяй. Пара даўно абрала менавіта гэты час, і вось жаданая гадзіна надышла. Мы спланировали ее полгода назад и ходили в ЗАГС, все, смотрели, что появилось расписание, как оно появилось, мы сразу забронировали одни из первых. И время выбрали 2.20 тоже. За вялікай плыні людзей жаніх і нявеста рыхтуюцца ў адным пакоі, таму што ў другім знаходзіцца іншая пара. Ад прывычных паўгадзіны засталося толькі 10 хвілін, але вось маладыя ўжо абменьваюцца пярсцёнкамі, а наперадзе іх чакае сямейнае жыццё, і будзем спадзявацца, што яно будзе такім жа прыгожым.